У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вось Бог дапамагае мне, Пан падтрымлівае жыццё маё. Ахвотна буду складаць ахвяру Табе і буду славіць імя Тваё, бо добрае яно. Гэтымі словамі Святога Пісання пачынаем святую імшу, на якую збіраемся каля алтара Пана ў першы дзень тыдня, святкуючы 16-ю звычайную нядзелю. На пачатку зложым на алтары Пана нашыя просьбы, нашы інтэнцыі, нашыя падзякі, каб, слухаючы Божае Слова і спажываючы найсвяцейшае цела Езуса Хрыста, гэты хлеб жыцця, мы вытрывалі на нашым шляху дадому нашага Айца ў небе. Асабліва падчас імшы будзем даручаць Божай міласэрнасці Уладзіміра Плюста у 9-ю гадавіну смерці, выпрошваючы для яго ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Хрысте, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кладзеемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча Усемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысте, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысте, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амен. Молімся. Усемагутны Божа, будь міласэрны для слугоў Тваіх і памнажай у іх дары сваёй ласкі, каб з жывой верай, надзеяй і любоўю яны заўсёды верна захоўвалі Твае запаведзі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Чытанне кнігі прарока Єреміі. Гора пастарам, якія губяць і рассейваюць авечак пашы маёй, кажа Пан. Таму так кажа Пан, Бог Ізраіля, пра пастараў, якія пасвяць народ мой. Вы рассеялі авечак маіх і разагналі іх, і не клапаціліся пра іх. Вось я пакараю вас за зло учынкаў вашых, кажа Пан. Я збяру ацалелых авечак маіх з усіх земляў, у якія прагнаў іх, і вярну іх у аўчарню іхнюю, і будуць пладзіцца і памнажацца. І пастаўлю над імі пастараў, якія будуць пасвіць іх, і больш не будуць палохацца і баяцца, і ніхто не загубіцца, кажа Пан. Вось настануць дні, кажа Пан, і абуджу для Давіда парастак справядлівы, і запануе кароль, і будзе ён мудрым, і будзе чыніць правасуддзе і справядлівасць на зямлі. У дні ягоныя
збаўлены будзе Юда, а Ізраіль будзе жыць у бяспецы. І вось імя ягонае, якім будуць называць яго: Пан наша справядлівасць. Гэта слова Пана. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах. Да водаў спакойных мяне вядзе, ён душу маю пажыўляе. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці, дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў. Намашчваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго, і пасялюся я ў доме Пана на доўгія дні. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Чытанне паслання святога апостала Паўла да эфесцаў. Браты, цяпер у Хрысце Езусе вы, якія калісьці былі далёка, сталіся блізкімі дзякуючы крыві Хрыста, бо Ён мір наш, які учыніў адно і другое адзіным, і мур варожасці, што падзяляў, зруйнаваў у целе сваім. А закон запаведзяў знішчыў навучаннем, каб з двух стварыць у сабе аднаго новага чалавека, усталёваючы мір, і ў адным целе зноў прымірыць адных і другіх з Богам праз крыж, забіўшы на ім варожасць. І прыйшоўшы, Ён абвясціў мір вам, якія далёка, і мір тым, якія блізка. Бо праз яго мы, адны і другія, маем доступ у адным духу да Айца. Гэта Слова Божае. Алелюя, алелюя, алелюя. Авечки мае слухаюць голас мой, кажа Пан, і я ведаю іх, і яны ідуць за мною. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час сабраліся апосталы каля Езуса і расказалі яму ўсё, што зрабілі і чаму навучылі. І он сказаў ім: «Пайдзіце адны ў пустыннае месца і крыху адпачніце, бо так шмат людзей прыходзіла і адыходзіла, што нават не было ім калі паесці. І адплылі яны ў пустыннае месца на чаўне адны. І ўбачылі, што яны адплылі. І шмат хто, даведаўшыся, пешкі збегліся туды з іншых гарадоў і апярэдзілі іх. Выйшаўшы, Езус убачыў мноства людзей,
і злітаваўся над імі, бо яны былі як авечкі без пастара, і пачаў іх вучыць многаму. Гэта слова Пана. Присядьте, калі ласка. Калі мы читаем Евангелие, то шмат можна заўважыць момантаў, калі людзі шукалі Езуса. Часцей гэта адбывалася з той мэтай, пасля таго, як Езус у цудоўны спосаб аздараўляў людзей, альбо калі былі людзі галоднымі, у цудоўны спосаб размножыў хлеб і накарміў натоўп. Нават аднойчы хацелі аб'явіць яго каралём, хацелі захаваць яго для сябе, затрымаць. І нічога ў гэтым дзіўнага няма. Бо і мы ў нашым жыцці вельмі часта ў сваіх просьбах, сваіх малітвах, з якімі звяртаемся да Бога, мы заносім іх з просьбамі аб здароўе, аб дабрабыт у жыцці, аб добрыя паводзіны ў працы. Але не заўсёды так было. Вучні прыйшлі да свайго настаўніка. Яны з радасцю апавядалі, чаму вучылі іншых, што зрабілі. Езус, гледзячы на іх, разумеў, што былі змучаныя пасля цяжкай працы. І таму кажа: ідзіце вы асобна, адпачніце крыху. І яны адплылі на чаўне на другі бераг, спадзяваліся, што там знойдуць пустыннае месца, дзе нікога не будзе. Але яны памыляліся. Людзі даведаліся, што адплылі, і з розных гарадоў, вёсак пачалі зыходзіцца, дзе спадзяваліся, яны прыстануць пры беразе. Езус пабачыў мноства людзей. Яны шукалі Езуса не з той прычыны, што спадзяваліся на уздараўленне, што вылечыць іх хворых, альбо, можа, што спадзяваліся, што знову размножыць хлеб і накорміць галодных. Не. Яны шукалі Езуса. Хацелі яго бачыць. Спадзяваліся, што пачуюць ягоную навуку, добрую навіну, якой былі спрагнёныя. Былі поўныя надзеі, што напоўняць, насыцяць сэрцы надзеяй, Божай любоўю, Божай міласэрнасцю. А мы чи шукаем Езуса? Так, шукаем. І часцей успамінаем пра Бога толькі тады, калі мяне спаткае няшчасце, цярпенне, хвароба, альбо небяспека смерці. Тады бегнем да Бога, ідзём да касцёла, ідзём замаўляць імшу, ідзём да споведзі. Але калі небяспека мінае, вяртаемся хутка да старога спосабу жыцця. Рэдка калі прыходзім да касцёла. Рэдка калі застаёмся сам на сам з Езусам, каб паслухаць яго, каб пачуць сэрцам ягоную навуку, што ён хоча да нас прамовіць. Чалавек патрабуе не толькі ежы і даху над галавой. Чалавек не толькі прагне здароўя чи кавалка хлеба, каб быць сытым. Як і гэтыя людзі з Галілеі, так і мы патрабуем яшчэ
Бога ў сваім жыцці, яго добрай навіны, якая накіроўвае нас у тым кірунку, які вядзе да жыцця вечнага, да дому нашага Айца ў небе. Євангелія, якую читаем і слухаем, гэта навука, якая дае нам надзею. Надзею абяцанай узнагароды на жыццё вечнае. Але чаму мы не шукаем Езуса? Чаму мы не імкнёмся яго спаткаць у сваім жыцці і ісці разам з ім праз сваё жыццё, праз гэты шлях пілігрымі? Спадзяёмся больш на сябе, на сваю самавыстачальнасць, на сваю веду, на свае здольнасці. Ці ж наша вера так аслабла? Не заўсёды. Гледзячы на нашае жыццё, трэба прызнаць, што мы прызвычаіліся бачыць у Езусе толькі таго, хто выконвае нашыя просьбы. Бачым у Езусе таго, які толькі можа адарыць нас нашымі патрэбамі штодзённага жыцця. А Езус прагне, каб мы патрабавалі яго не толькі ў хвілінах недастатку, ці ў хвілінах небяспекі, ці хваробы, цярпення. Ён прагне, каб мы бачылі і прагнулі Езуса заўсёды, у кожную хвіліну нашага жыцця. Ён, гледзячы на натоўп людзей, якія прыйшлі да яго, якія шукалі Езуса, Езус, убачыўшы мноства людзей, злітаваўся над імі, бо яны былі як авечкі без пастыра. Што адчуваў тады Езус? Езус адчуваў да людзей бясконцую любоў і міласэрнасць, добрасардэчнасць. Ён пахіляўся над кожным чалавекам і таксама чыніць і цяпер. Пахіляецца над кожным з нас, нада мной і над табою. Ён прагне ад мяне таксама маёй адданасці, маёй вытрываласці, маёй веры і давер'я. Патрабуе майго сэрца, маёй любові і міласэрнасці. Аб гэтым напамінае нам сёння Євангелие. Аман. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Аман.
Умацаваныя Святым Духам уздзясём праз Езуса Христа супольныя малітвы і просьбы да Бога Отца. Молімся за святы Касцёл, каб даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб праз заступніцтва святых нашай зямлі яна атрымала Божую дапамогу і благаслаўленне. Цябе просім. Молімся за нехрысціянскія народы, каб яны пазналі каштоўнасці, якія аб'явіў свету Езус Христус. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб сваю еднасць і моц духа чэрпалі з супольнага удзелу ў Эўхарыстыі. Цябе просім. Молімся за людзей, якія знаходзяцца на адпачынку, каб яны аднавілі свае сілы і ўмацаваліся ў веры. Цябе просім. Памолімся за Уладзіміра Плюста ў 9-ю гадавіну смерці, каб, дзякуючы ахвяры Езуса Христа, мог з радасцю увайсці ў хвалу неба. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб сустрэчы з Христом у часе святой імшы садзейнічалі нашаму сапраўднаму духоўнаму ўзрастанню. Цябе просім. Міласэрны Божа, дзякуем Табе, што Ты нас выслухоўваеш і няспынна адорваеш нас Тваёй любоўю. Праз Христа Пана нашага. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа, сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа, сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб яно стала для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою ў духу пакоры і са скрухай у сэрцы, а наша ахвяра, якую сёння складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Змый з мяне, Пане, віну маю, і ачысці мяне ад граху майго. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю вашу ахвяру прыняў Пан Бог усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, Ты ўсе ахвяры старога запавету замяніў адзінай дасканалай ахвярай. Прымі дары адданых Табе слухаў, як прыняў дары справядлівага Абеля і асвяці іх, каб тое, што кожны з нас склаў на ахвяру Тваёй велічы, паслужыла усім на збаўленне праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вамі. Угору сэрцы узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны,
Небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях. Благословленный той, кто приходит у имя Пана, Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усімагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, біскупам Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрешэнне, пра Уладзіміра і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і Ябранікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам, Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче усімагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святого, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, придзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам правины нашие, яке мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни нашие, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей, одарить яго супокоем и едностью, які живеш и владарыш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супокою.
Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij molenie nasze. Woś Baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Panie, ja nie warty, kab Ty wejшов do mnie, ale скажи только słowa, i będzie zdrowiona dusza moja. Молимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, який Ты узмацнил на святейшим сакраментам, и учени копьем, покинувши старую греховность, перейшов до нового життя у цнотах, праз Христа Пана нашого. Amen. Похваленный Иисус Христос. Послухаем парафіяльныя аб'явы. Перажываем сегодня 16-ю звычайную нядзелю. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у панядзелак 22 ліпеня свята Святой Марыі Магдалены. У аўторак 23 ліпеня свята Святой Брыгіды Законніцы, апякункі Еўропы. У чацвер 25 ліпеня свята Святога Якуба Апостола. В этот день парафіяльны адпуст у Цудзенішках, там святая мша ў 18 гадзін. У пятніцу 26 ліпеня успамін святых Яўхіма і Ганны, бацькоў Найсвяцейшай Панны Марыі, дзень малітваў за дзядуляў, бабуляў, а таксама за людзей старэйшага ўзросту. У чацвер 25 дзень месяца, дзень жыцця, на святую мшу 19 гадзін запрашаем усіх, хто прыняў духоўнае ўсынаўленне, бацькоў, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, а таксама тых, хто моліцца аб дары зачацця. Святая мша будзе ахвяравана аб павазе да ненароджанага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні і аб дары зачацця. Маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. Таксама ў чацвер 25 ліпеня літургічны ўспамін святого Хрыстафора, таксама дзень кіроўцы і асвячэнне аўтамабіля аўтатранспарту. Благословение аўтамабіляў будзе пасля святой мшы з раніцы ў 9 гадзін і вечарам у 19 гадзін. Асабліва запрашаем вечарам на святую мшу ў 19 гадзін усіх кіроўцаў. Адна з інтэнцый святой мшы будзе ахвяравана за іх.
У чацвер, як заўсёды, святая гадзіна 23:00 да поўначы. У пятніцу прыпадае адпуст святой Ганны ў нашай капліцы ў Палянах. Святая імша там у 19 гадзін, у 18:30 будзе супольны ружанец. Сардэчна ўсіх запрашаем знайсці час, хто мае магчымасць прыехаць туды ў Паляны, каб разам перад гэтую урачыстасць аддаць пашану святой Ганне, таксама памаліцца ў гэты дзень. Наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Гародніках у 14 гадзін. Парафіяльную кіоску можа набыць новы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем всім за ахвяраванне на рамонт нашага касцёла, таксама ўтрыманне парафіі, за малітву ў гэтых інтэнцыях. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Андрэй Жданович, нежанаты, які жыве ў Ашмянах па вуліцы Школьнай, і Анастасія Гарбоўска, незамужняя, яка жыве ў Святым Духу на вуліцы Снядэцкага, паведамленне другое. Хто бы ведаў пра які-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць аб гэтым мясцовым душпастарам. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне Владыслав Пакульневіч, 69 год, і Тэкля Зыковіч, 94 гады. Вечны адпачынак дай ім, Пане, Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі. Вечны адпачынак дай ім, Пане, святло няхай ім свеціць, няхай супакоі. Дорогие браты і сёстры, сёння першая нядзеля пасля таго, як я быў прызначаны пробашчам тут у нашай парафіі. Таксама сёння падчас святой імшы на 10 гадзін быў абрад прыняцця гэтай пасады. Хачу вас усіх шчыра прывітаць яшчэ раз. Ашмяны — гэта першая парафія, куды я прыехаў пасля семінарыі. Тут на працягу 6 гадоў быў разам з вамі, спачатку як дыякан, пасля як вікары. Маю надзею, што яшчэ не забылі пра мяне. Таксама я вас памятаю і памятаю вашу дабрыню, вашыя шчырыя сэрцы, адкрытыя сэрцы. І маю надзею, што так будзе і далей, што мы разам, як адна сям'я, парафіяльная супольнасць, будзем ісці да збаўлення, дапамагаючы адзін аднаму, падказваючы адзін аднаму, падтрымліваючы адзін аднаго перш за ўсё малітвай. І аб гэтай малітве я вас прашу і за сябе, за ўсіх святароў. Мы са свайго боку молімся за вас і просім, каб вы таксама маліліся за нас. Таксама прашу аб вашай зычлівасці, адкрытых сэрцах і таксама адказнасці за гэты вялікі дар веры, які кожны з нас атрымаў, які кожны з нас мае, каб гэты вялікі дар мы стараліся разам, зноў жа паўтаруся, дапамагаючы адзін аднаму, развіваць у сабе і дзяліцца ім з іншымі людзьмі. Спачатку са сваімі, перш за ўсё, блізкімі ў сваіх сем'ях, але з кожным, каго сустракаем на нашым жыццёвым шляху. Са свайго боку абяцаю старацца аддана тут служыць у гэтай парафіі, быць разам з вамі і ў смутках, і ў радасцях, і абвяшчаць Божае Слова, здзяйсняць сакраменты, праз якія мы атрымліваем Божую ласку. Дзякуй вялікі, і цяпер памолімся да Маці Божай, даверым ёй гэты тыдзень, які мы распачынаем. Памолімся за всю нашу парафію, асаблівым чынам за дзяцей і моладзь, якія цяпер на канікулах, каб гэты час яны перажылі бяспечна і разам з Панам Богам. Таксама даверым Маці Божай маю паслугу тут як пробашчаў в нашай парафіі, таксама паслуг ксяндза каноніка Яны Пузына у яго новай парафіі ў Гродні, у парафіі Адшукання Святого Крыжа. І все наши таксама асабістыя справы, асабістыя інтэнцыі даверым Маці Божай. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погражай моленням нашим, и от усялякой злой пригоды, выбавляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутяшальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногурская, Мария Пани Ясногурская, Мария Пани Ясногурская. Теперь примем Божие благословение. Pan z wami.
Няхай вас благословит Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в спокое Христуса.